У беларускага калекцыянавання даўняя гісторыя. На выставе радзівілаўскія архівы 16 стагоддзя, калекцыі Паскевічаў, артефакты са збораў царкоўна-гісторыка-археалагічных музеяў Віцебска і Магілёва, больш за 200 рарытэтных экземпляраў і побач экспанаты з прыватных калекцый сучаснікаў, абразы, старажытныя карты, узоры старадруку, выяўленчае і дэкаратыўна-прыкладное мастацтва. Тэматычна розныя на першы погляд экземпляры аб'ядноўвае іх унікальнасць і гістарычная каштоўнасць, і тое, што таямніцы прыватных калекцый робяцца даступнымі ўсім. С коллекционерами мы работаем активно всегда. Это наши друзья и наши партнеры. И они откликнулись с большим удовольствием. Для них это было очень интересно. Поэтому вот эта выставка – это такое пространство для полноценного диалога. Для диалога профессионалов, для диалога тех личностей, которые никогда не были равнодушными к своему достоянию, к своим ценностям и в целом к своему культурному наследию. Грант прэзідэнта краіны праекту сведка каштоўнасці справы беларускіх калекцыянераў. Таму наперадзе выданне каталога экспанатаў і навуковая канферэнцыя, што замацуе лепшы вопыт супрацоўніцтва і даверу паміж дзяржавай і прыватнымі захавальнікамі гістарычнай памяці беларусаў.